Колькі ў сярэднім жыве шлюб у Беларусі? Усіх дзесяцікласнікаў адправяць на вайсковыя зборы. Махлярская схема на 1,5 мільёна рублёў, жорсткае затрыманне ў Магілёўскай вобласці, а з беларускі хацелі спагнаць 21 000 рублёў за пазыкі маці. Як такое магчыма? Вітаю, сябры, Уладзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Дажыліся. У Беларусі вучняў 10 класаў адправяць на вучэбна-палявыя зборы падчас вясновых вакацыяў. Зборы стартуюць 25 траўня і ўпершыню будуць доўжыцца 10 дзён. Гэта 60 гадзінаў заняткаў. Паводле Міністэрства адукацыі, зборы плануюць праводзіць ва ўмовах максімальна набліжаных да вайсковай часткі, то бок з кругладзённым перабываннем навучэнцаў. Калі такой магчымасці няма, заняткі зарганізуюць на базе школаў і гімназію. Мэтаю заяўляюць прафарыентацыю і рыхтаванне юнакоў да вайсковай службы, у тым ліку фармаванне, цытата, маральна-псіхалагічнай гатовасці да вайсковай службы. Да навучання плануюць прыцягваць вайсковыя часткі. Яны будуць забяспечваць інструктараў і тэхніку. У міністэрстве падкрэсліваюць, зборы абавязковая частка праграмы. Менавіта па іх выніках вучняў будуць пераводзіць у 11 клас. Вызваленне магчымае толькі паводле медычных паказанняў. Тым часам дзяўчаты замест збораў пройдуць курс медычнай падрыхтоўкі. Хіба з'явіўся намінант на звання антыбацькі года. У Дзятлаве тата дазволіў непаўналетняму сыну сесці за стырно чужой машыны, а той яе разбіў. А пачалася гэтая гісторыя з таго, што мясцовы жыхар арганізаваў у гаражы сваячкі невялікую майстэрню ў рамонце аўтаў. Адзін з кліентаў пакінуў яму Міцубісі для кузаўнога рамонту і перадаў грошы на матэрыялы. Аднак без дазволу ўладальніка мужчына пачаў карыстацца аўтамабілем у асабістых мэтах. Пазней ён перадаў ключы свайму 15гадоваму сыну. Падлетак не справіўся з кіраваннем і ўрэзаўся ў дрэва. Сам не пацярпеў, але машына не падлягае аднаўленню. Пра здарэнне ўладальніку паведамілі толькі праз некалькі дзён. Кампенсаваць шкоду небарака майстар не здолеў. Высветлілася таксама, што ні бацька, ні сын не мелі правоў кіроўцы. Раней старэйшага мужчыну ўжо судзілі за крадзеж і п'янае кіраванне. Супраць яго завялі новую крымінальную справу. Работнікам аграпрамысловага комплексу пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі за крадзеж рапсу. Паводле следства, група з 8 службовых асобаў з жніўня да лістапада летась рэалізавала схему перапродажу насення. Больш за 1000 тоннаў рапсу, які павінен быў захоўвацца, работнікі незаконна рэалізоўвалі іншым кампаніям. Атрыманыя грошы выводзілі ў гатоўку, у тым ліку праз замежныя фірмы, і дзялілі паміж сабою. Агульная сума шкоды склала больш за 1,5 мільёна рублёў. Крымінальную справу супраць удзельнікаў схемы распачалі за крадзеж шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі групай асобаў паводле папярэдняй змовы ў асабліва буйным памеры. Археолагі працягваюць працы на некропалі, што нядаўна выявілі падчас будаўнічых работаў на вуліцы Малой Траецкай у горадні. У адной з магілаў знайшлі парэшткі, якія, магчыма, належаць пахаваным разам маці і дзіцяці. За тыдзень працы навукоўцы ўскрылі ўжо 22 пахаванні. Паводле спецыялістаў, гэта тыповы гарадскі некропаль канцу 16-го, пачатку 17-го стагоддзя. Тут знаходзяцца астанкі мужчынаў, жанчыны і дзяцей. Аднак менавіта супольнае пахаванне выклікала асаблівую ўвагу, бо для хрысціянскай традыцыі таго часу больш характэрнае асобнае пахаванне кожнага чалавека. Таму, калі версія пра маці і дзіця пацвердзіцца, гэта станецца рэдкім выняткам. Акрамя таго, археолагі знайшлі каштоўныя артэфакты, гандлёвы жэтон з Нюрнбергу канца 16-го стагоддзя, шкляныя медальёны ды нават дэкараваны касцяны сродак гігіены для чысткі вушэй. Сумная гісторыя з больш-менш пазітыўным фіналам. У горадні, пазбаўленая бацькоўскіх правоў маці, назапасіла больш за 21 000 рублёў доўгу за камунальныя паслугі. А гэтыя грошы спрабавалі спагнаць з ейнай дачкі. Дзяўчынка з 2022 да 2026 году вучылася ў каледжы і была на дзяржаўным забеспячэнні. У той жа час, паводле дакументаў, яна была зарэгістраваная ў кватэры ў горадні. У выніку летась суд на запыт адзінага інфармацыйнага разлікова-даведачнага цэнтру пастанавіў спагнаць запазычанасць салідарна з дзяўчыны і маці, у тым ліку пеню ў памеры 745 рублёў. Хоць дзяўчына фактычна не жыла ў той кватэры з 2017 года і не карысталася паслугамі ЖКГ.
Дзяўчына паскардзілася ў пракуратуру і ў выніку пастанову перагледзелі. Суд вызваліў яе ад выплаты доўгу. Правяранне таксама выявіла сістэмныя праблемы. Жытло не аглядалася сацыяльнымі службамі гадамі і аказалася непрыдатным для жыцця. У выніку дзяўчыну паставілі на ўлік як тую, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоваў. Летась у Беларусі павялічылася колькасць шлюбаў. Паводле звестак Белстату было 52 044 шлюбы. Гэта на амаль 6 тысячаў больш, чым годам раней. Колькасць разводаў засталася амаль нязменнай. 34 813 выпадкаў, толькі на 53 менш, чым пазалетась. Часцей за ўсё пары распадаюцца ў першыя гады супольнага жыцця. Амаль 3% ўжо ў першы год, яшчэ чвэрці ў перыяд ад 1 до 4 гадоў. Разам з тым, прыкладна кожны 6-ы развод адбываецца пасля больш як 20 гадоў шлюбу. Беларусы ўсё пазней афармляюць стасункі. Сярэдні ўзрост уступлення ў першы шлюб цяпер складае прыкладна 27 для жанчын і 29 гадоў для мужчынаў. Пры гэтым найбольш актыўна ствараюць сем'і людзі да 31 года. Але шлюбы заключаюць і ў сталым узросце. Летась больш за 1000 мужчынаў і больш за 700 жанчын узялі шлюб пасля 65 гадоў. Таксама беларусы працягваюць актыўна ствараць інтэрнацыянальныя сем'і, амаль 2000 такіх шлюбаў за мінулы год. Найчасцей з грамадзянамі Украіны, краінаў Балтыі, Турэччыны і Расіі. Падрабязнасці на belsat.eu. У Магілёўскім раёне затрымалі 3 жыхароў Гомельскай вобласці. Маўляў, яны зарганізавалі інтэрнэт-краму для продажу наркотыкаў, якая дзеяла адразу ў 2 рэгіёнах – на Гомельшчыне і Магілёўшчыне. На лецішчы ў падазраваных знайшлі каля 25 кілаграмаў марыхуаны, а таксама абсталяванне для яе вырошчвання, захоўвання і фасавання. Паводле папярэдніх ацэнак, кошт канфіскаванай партыі на чорным рынку перавышае $100 000. Гэта больш за 20 000 так званых касякоў. Затрыманым пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Прапагандысты пратрымаліся нядоўга, усяго 5 дзён. Новы канал СТВ таксама выдалены з YouTube. Паводле адміністрацыі сталічнага тэлебачання, нібыта праз санкцыі. Пры гэтым у СТВ сцвярджаюць, што ні канал, ні яго кіраўніцтва не пад санкцыямі. У прэс-службе дадаюць, што новы рэсурс быццам бы пачаў хутка набіраць аўдыторыю і прагляды. Ну і вядома, прапагандысты вельмі ў такіх выпадках любяць пагаварыць пра парушэнне правоў і свабоды слова. Нагадаю, 3 красавіка з платформы YouTube былі выдаленыя каналы Белта, СТВ і ОНТ. Афіцыйныя прычыны платформа пакуль не агучыла. У Гарадзенскай вобласці на Нёмне злавілі гіганцкага сазана. Адбылося гэта, калі мясцовы жыхар рыбачыў увечары. Незвычайны ўлоў здзівіў нават дасведчаных рыбакоў. Сазан схапіў 19-грамовую прынаду ратліна на спінінгу, імаверна, каля самага дна. Звычайна ж сазана ловяць на донныя снасці або паплаўковую вуду, таму такі ўлоў на спінінг – вялікая рэдкасць. Вага трафея амаль 13 кілаграмаў. Паводле рыбакоў такія асобнікі трапляюцца вельмі рэдка і лічацца сапраўднай удачай. Палёт астранаўтаў місіі Артэміс-2 на караблі Orion Spacecraft выклікаў бурную рэакцыю ў сацыяльных сетках. Калі англійскамоўныя карыстальнікі збольшага захапляюцца здымкамі месяца ды фактам таго, што ўпершыню ў гісторыі касмічных палётаў астранаўты апынуліся найдалей ад зямлі, то ў расійскамоўным сегменце інтэрнэту прысутнічае і вялікая хваля негатыву. Частка каментатараў называе місію фэйкам, некаторыя зноў адмаўляюць нават высадку людзей на месяц у 20 стагоддзі. Негатыўна каментуюць і так званыя аматары тэорыі плоскай зямлі. Журналістка Белсату Любоў Лунёва ў сваім артыкуле на belsat.eu мяркуе, што такая рэакцыя прыкмета крызісу адукацыі і навуковага мыслення ў Расіі. Расійскія універсітэты губляюць пазіцыі ў сусветных рэйтынгах, а касмічная галіна стагнуе. Ніводны расійскі універсітэт не ўвайшоў у топ-50 у рэйтынгу навуковых працаў з галіны фізікі. У Роскосмасе трываюць праблемы з новымі распрацоўкамі і фінансаваннем, а амбіцыйныя праекты, як ракета «Ангара», застаюцца без выніку. На гэтым фоне поспехі НАСА выглядаюць яшчэ больш кантрасна. Падрабязна з артыкулам знаёмцеся на belsat.eu. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе. Да пабачэння.